Господь помог нам сориентироваться именно на Китай. Торговля людьми, колониализм. Візіт Джона Коула, спецпрадстаўніка прэзідэнта США па Беларусі, зацягваецца. І гэта значыць, што зацягваецца і праблема вызвалення беларускіх палітвязняў. Можа, гэта галоўная выснова гэтага тыдня. Але пачнем размову пра выбары ў Арменіі. Медыі і эксперты ўжо называюць іх гістарычнымі, лёсавызначальнымі, і сапраўды гэта важная падзея для постсавецкай прасторы. Ці можна лічыць армянскія выбары своеасаблівым рэферэндумам аб геапалітычным выбары краіны? Сапраўды, гэта падобнае на рэферэндум. Яшчэ нейкі час таму прэзідэнты Беларусі, Расіі, Казахстана і Кыргызстана заклікалі Арменію правесці рэферэндум аб тым, у якім саюзе яны хочуць знаходзіцца, у Еўразійскім саюзе ці ў Еўрасаюзе. Ерэван адхіліў гэтую прапанову, сказаўшы, што пакуль пытанне так не стаіць, але ў цэлым можна сказаць, што галоўная тэма гэтых выбараў – гэта пытанне геапалітычнага выбару. І гэта, мне падаецца, даволі важна канстатаваць, што выбар гэты зрабіў армянскі народ менавіта на карысць дыстанцыявання ад Расіі і руху ў бок захада. Якія ўрокі армянскіх выбараў могуць быць карысныя для Беларусі? У гэтым армянскім кейсе вельмі шмат аспектаў. Якую ролю у выбарах адыграла Расія? Справа ў тым, што расійскія ўлады, расійскія медыі аказвалі велізарны ціск на армянскае грамадства з тым, чтобы паўплываць на выбар армянскага электарату. Але так атрымалася, што армянскае грамадства ўспрыняла гэты ціск як замах на суверэнітэт. І ў выніку адбылася кансалідацыя вакол партыі Пашыняна, і ён змог кансалідаваць гэты электарат і змог прадставіць сябе як абаронцу армянскага суверэнітэту. У выніку расійскі ціск фактычна дадаў да 20% галасоў на карысць партыі «Грамадзянская дамова» Нікала Пашыняна. Увогуле можна сказаць, што армянскі урок ён вельмі важны. Краіна, таксама як і Беларусь, вельмі залежная ад Расіі, але тым не менш яна змагла пераасэнсаваць сваю трагедыю, паразу ў вайне з Азербайджанам, страту Карабаха, каб пачаць думаць пра нейкі геапалітычны разварот, каб пачаць думаць пра будучыню, якую Арменія не хацела б звязваць толькі ў саюзе з Расіяй. І гэта даволі сапраўды добры урок для Беларусі, што, нягледзячы на вялікую залежнасць ад Расіі, свабода выбара заўсёды ёсць. Але тут ёсць вялікае адрозненне паміж Нікалам Пашынянам і Александром Лукашэнкам. А Пашынян мог абаперціся на народ, на ягоную волю, на ягоную падтрымку, каб працягваць працэс дыстанцыявання ад Расіі. Александр Лукашенко сабе такога дазволіць не можа, бо пытанне пра падтрымку з боку народа непэўнае і на яго няма адназначнага адказу, асабліва пасля 2020 года. Таму для ўтрымання ўлады ён вымушаны апірацца не столькі на народ, сколькі на Расію, і ў выніку ягоная залежнасць ад Расіі значна большая, чым у Арменіі. Гэтым тыднем былі два важных візіта замежных прадстаўнікоў у Беларусь. Адзін з іх гэта быў візіт віцэ-старшыні Кітая Хань Джэня. Лукашенко шмат гадоў называе Кітай галоўнай альтэрнатывай Расіі. Ці стаў Пекін для Менску рэальнай процівагай Маскве?
Рэальнай процівавагай Маскве Кітай не стаў і наўрад ці стане, хоць Лукашенко спрабуе гуляць у такую гульню, бо вялікая залежнасць ад Расіі для яго трохі дыскамфортная, таму ён хацеў бы знайсці моцнага нейкага апекуна, моцны цэнтр сілы, на які б можна было б абаперціся, але які б не задаваў пытанні пра дэмакратыю і правоў чалавека. И мы очень довольны, что в свое время Господь помог нам сориентироваться именно на Китайскую Народную Республику. І вось Кітай такой дзяржавай мог бы стаць. Але ўсё ж гэта не поўны балансір, бо залежнасць ад Расіі вельмі вялікая. Палітычныя адносіны паміж Беларусю і Кітаем даволі добрыя, а вось у эканамічным плане ёсць вялікія праблемы. Праблемы з транзітам кітайскіх тавараў праз тэрыторыю Беларусі ў Еўропу. Гэтыя праблемы выкліканы канфліктам паміж Беларусю і суседзямі, з Беларусю і Польшай, Беларусю і Літвой, закрыццё памежных пераходаў, закрыццё мяжы ўвогуле на пэўны час мінулым годам гэта Кітаю не падабаецца. Затым Беларусь мае вялізны дэфіцыт у гандлі з Кітаем, і ён з кожным годам павялічваецца. Пакуль не ўдаецца вырашыць пытанне пра кітайскія інвестыцыі в эканоміку Беларусі, в асноўным Кітай гатоў супрацоўнічаць з дапамогай крэдытаў, якія звычайна звязаныя, якія патрабуюць купляць кітайскія абсталявання, кітайскую працоўную сілу, і таму не зусім выгадны Беларусі. З вялікай помпай прайшоў у Беларусі візіт прэзідэнта Ганы. Увогуле, апошнім часам Лукашенко надае вялікую ўвагу супрацоўніцтвамі з краінамі Афрыкі. Чаму Лукашенко так настойліва прасоўвае супрацоўніцтва з афрыканскімі краінамі? Праблема ў тым, што ёсць пэўная ізаляцыя Беларусі на заходнім кірунку, і таму быў аб'яўлен такі разварот ад захаду на глобальны поўдзень, на ўсход, на краіны Азіі, Афрыкі, часткова Лацінскай Амерыкі. І чамусьці Лукашенко упэўнены, што ў Афрыцы Беларусь чакаюць, што там ждуць не дачакаюцца беларускай прадукцыі, і таму там да яго ставіцца з вялікай павагай асабіста. І таму ён з такой удзячнасцю вядзе перамовы, вядзе супрацоўніцтва з краінамі Афрыкі. Вось у дадзеным выпадку з Ганай. Мы для вас открыты. Пожалуйста, изучайте наш опыт, и если вам что-то пригодится, мы будем с вами сотрудничать. На данный момент товарооборот между нашими странами абсолютно не отвечает потенциалу двустороннего партнерства. Праблема ў тым, што Гана, як і іншыя краіны Афрыкі, маюць невялікую плацежаздольнасць. Яны не вельмі багатыя, вельмі абмежаваныя сродкі для таго, каб плаціць за беларускую прадукцыю. Таму, негледзячы на ўсю рыторыку, на візіты ўзаемныя, пакуль аб'ём гандлю Беларусі з краінамі Афрыкі не вельмі вялікі, і ён асабліва не расце. Але тут бы я звярнуў увагу на такую, ведаеце, каланіяльную рыторыку, якую дапускае Александр Лукашенко падчас перамоваў з лідарамі афрыканскага кантыненту. Ён увесь час кажа, можа так не наўпрост, а пасрэдавана, але гэта заўважна, што вось мы такія перадавыя, такія развітыя у галіне машынабудавання, у галіне выпрацоўкі сельскагаспадарчай прадукцыі, і вось мы вам дапаможам, вам, якія не вельмі перадавыя, не вельмі развітыя, можаце на нас абапірацца, і мы гатовы дапамагчы вам у сваім развіцці, хаця б да нашага ўзроўню. Те задачи, господин президент, которые вы сегодня ставите перед страной у себя, вы можете абсолютно в полном объеме решить на наших технологиях и с нашими людзьмі. Гэта выглядае з боку не вельмі паліткарэктна, але мусіць сам Александр Лукашенко не вельмі разумее, і
Прычым адначасова ён кажа пра некія антыкаланіальныя лозунги. Главной философией нашего движения в Африку, работы в Африке, является то, что мы не неоколониалисты. Мы идем к вам как друзья. Аднак на ўзроўні рыторыкі атрымоўваецца ў гэтым плане не вельмі. Але вернемся да візіта Коула, які не адбыўся. Меркавалася, што ён павінен прыехаць у Беларусь дзесьці ў першай палове траўня. Ён сам пра гэта абвясціў, аднак візіт не адбыўся, ужо чэрвень, і пра магчымую паездку наперадзе нічога не вядома. І гэта значыць, што тая вялікая ўгода, пра якую казалі абодва бакі, пакуль што зацягваецца яе падпісанне. Это значыць, што зацягваецца і вызваленне палітвязняў, што для нас усіх асабліва важна. Больш за тое, колькасць палітвязняў нават расце. Улады працягваюць рэпрэсіі, улады раскручваюць новыя справы. Вот цяпер на парадку дня справа ЭГУ, Еўрапейскага гуманітарнага універсітэту. Ці не азначае гэта, што няма прадмету гандлю для Лукашэнкі? Так, галоўная прычына таго, што Коул так і не прыехаў у Менск, заключаецца ў тым, што бакі не дамовіліся. Гэта відавочна. У чым тут сутыкненне, у чым узніклі супярэчнасці, ці то ў колькасці вызваленых палітвязняў, якія Лукашенка мусіць вызваліць, ці то пытанне ў каліі, пра які казалі абодва бакі, і дамовіцца пра свабодны экспарт калія праз балтскія парты пакуль не удаецца. Пытанне да канца незразумелае, але тым не менш яно, гледзячы па ўсім, стаіць на парадку дня. Ва ўсякім разе сам Коул кажа, што яшчэ нічога не зразумела, яшчэ нічога не спынена, працэс працягваецца. Ну а наконт ЕГУ, сапраўды па ўсёй краіне адбываюцца ператрусы, адбываюцца допыты людзей, якія вучыліся у Еўрапейскім гуманітарным універсітэце, допыты бацькоў, якія аплочвалі вучэнне сваіх дзяцей, выкладчыкаў, якія там працавалі. То бок, гледзячы па ўсім, рыхтуецца некі вялікі судовы палітычны працэс над выкладчыкамі і былымі студэнтамі, можа, цяперашнімі студэнтамі ЭГУ. І гэта чарговая беларуская драма, якая ніяк не заканчваецца. Чаму рэжым Лукашэнкі выбірае для рэпрэсій не асобных людзей, а цэлыя сацыяльныя групы? Я мяркую, што так прасцей працаваць праваахоўным органам, ці можа правільна назваць іх карнымі органамі, калі гаворка ідзе пра рэпрэсіі над цэлай сацыяльнай групай. Гэта дае і вялікую справаздачу, гэта дае і вялікі эфект, гэта паказвае поспех праваахоўных органаў, выкрыццё ворагаў. Ну і гэта дае нейкія дывідэнты тым людзям, якія ладзяць гэтыя рэпрэсіі. Таму лепш іх ладзіць вось так чохам, хапаць адразу ці пераследаваць адразу вялікую колькасць людзей, чым рабіць гэта паадзіночку.